Беларусы павінны мець права абіраць сваіх прадстаўнікоў. На жаль, пакуль гэтага немагчыма рабіць у Беларусі. Але ў нас ёсць магчымасць абраць сваіх прадстаўнікоў на выбарах у Каардынацыйную раду. Заклікаю ўсіх нас прыняць удзел у гэтых выбарах. Як беларускі палітык заяўляю аб удзеле ў выбарах у Каардынацыйную раду і удзячны ўсім, хто далучыўся да нашай каманды. Мы стварылі кааліцыю з рухам за свабоду, да якой таксама далучыліся іншыя грамадскія аб'яднанні, блогеры, дыпламаты, юрысты, адвакаты, дзеячы культуры, прадпрымальнікі. Рух за свабоду падтрымлівае заклік да беларусаў прыняць удзел у выбарах у Каардынацыйную раду. Умацаванне прадстаўнічага інстытуту дэмакратычных сіл праз выбары – гэта натуральны шлях дэмакратычнага працэсу і яго развіцця. Дзесяцігоддзямі пазбаўленыя права выбару на радзіме, беларусы нарэшце атрымалі магчымасць абіраць сваіх прадстаўнікоў. Давайце разам прымем удзел у выбарах. Нам важна зразумець пасля 3,5 гадоў несупыннай барацьбы, што ніхто не вырашыць за нас, беларусаў, нашай праблемы. Адначасова нам важна дамагацца ад міжнародных партнёраў выканання правіла. Нічога пра нас без нас. Таму новая Каардынацыйная рада павінна мець задачу адстойваць нацыянальныя інтарэсы Беларусі, правы беларусаў і ўплываць на рашэнні, якія могуць датычыцца нас з вамі. Перакананы, што Каардынацыйная рада, як дэмакратычна абраны інстытут, таксама будзе запатрабавана і ў транзітны перыяд зменаў у Беларусі. Нам важна вашая падтрымка. Падтрымай незалежнасць, адказнасць, свабоду. Падтрымай нас!